апошні дзень лета. На гадзінніках 20 ў эфіры аб'ектыў Анастасія Русецкая. Вітаю і запрашаю на выданне. Заняткі для будучых следчых і міліцыянтаў. Якія факультатывы прапануюць сёлета вучням старэйшых класаў? Думаю, што яны проста гатуюць сабе змену, таму што зараз ёсць недахоп прадстаўнікоў у гэтых сферах. Урадоўцы хочуць замяніць YouTube ды Instagram беларускімі аналагамі. Ці здабудуць папулярнасць новыя платформы? Прапануецца глядзець тура, азаронка, там ці штосьці яшчэ. Ну, як это не глядзелі асабліва на Ютубе, так, напэўна, не будуць асабліва глядзець і ў відеобел. Вераснёўскія змены для беларусаў. У бюджэтнікаў вырастуць заробкі, рамеснікам назавуць дазволеныя віды дзейнасці. Не думаць, што это ты, напрыклад, узяў, не ведаю, кавалак аднаго, зляпіў з кавалкам другога і прадаў гэта ў 10 разоў даражэй. Польшча працягвае намаганне ў вызваленні Анджэя Пачобута ды іншых палітычных вязняў у Беларусі. Пра гэта заявіў спікер польскага сейму Шыман Галоўня на канферэнцыі ў справе бяспекі «Глобсек», што праходзіць у Празе. Калі Александр Лукашенко пойдзе насустрач, Польшча можа адкрыць памежныя пераходы для павелічэння транзіту тавараў. Паводле намесніка кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Паўла Латушкі, транзітны калідор у еўразвяз – важны інструмент уздзеяння на дыктатара. Лукашенко сёння вельмі актыўна дамагаецца аднаўлення паставак калійных угнаенняў, бо транспартны лаг і выдаткі на выкарыстанне расійскай інфраструктуры для пастаўкі беларускіх калійных угнаенняў, напрыклад, праз Мурманск, расійскія парты вельмі вялікія і яны каштоўныя для рэжыму. Таму ён страчвае, напрыклад, рынок Кітая, дзе першае месца ўжо мае Расійская Федэрацыя, а Лукашенко страціў 50% доходаў прыбытку ад кітайскага рынка і калі зайшоў на другое месца. Павел Латушка бярэ ўдзел у канферэнцыі «Глобсек форум 2024». У Празе падчас свайго выступу палітык заклікаў да стратэгіі ціску на рэжым у Беларусі дзеля вызвалення палітычных вязняў, а таксама да выкарыстання міжнародных прававых механізмаў прыцягнення Лукашэнкі да адказнасці за злачынствы супраць чалавецтва. Сёлета ў жніўні Лукашенко падпісаў указ аб памілаванні 30 палітвязняў. Пры гэтым разам з уяўнай адлігай рэпрэсіі ў Беларусі не спыняюцца. Толькі ў ліпені, паводле падлікаў праваабарончага цэнтру «Вясна», мінімум 170 чалавек былі асуджаныя паводле палітычна матываваных артыкулаў. Падчас начной атакі Расіі на Ўкраіну адзін з дронаў паляцеў у Беларусь, 2 у кірунку Расіі. Пра гэта паведамілі паветраныя сілы ЗСУ. Агулам расейцы запусцілі 52 шагеты, 24 з іх украінцам удалося збіць. Паводле маніторынгу праекту «Беларускі гаюн» авіяцыю ў Беларусі ўначы не ўздымалі. Што адбылося з беспілотнікам, які скіраваўся ў бок нашай краіны, невядома. 29 жніўня ў Беларусі ўпершыню ўжылі авіяцыю, каб збіць шагет. Дрон падчас расійскай атакі на Ўкраіну заляцеў на Гомельшчыну, паведаміў «Беларускі гаюн». Амаль 20 хвілінаў знішчальнік ганяўся за шагедам. Каля 4-й раніцы ў Ельскім раёне чулі не менш за 2 выбухі і назіралі яркі выбліск у небе. Школьнікаў у межах факультатыву гатовы радзіме служыць, навучаць праводзіць допыт і вочную стаўку. Праграму распрацавала і зацвердзіла Міністэрства адукацыі. Падвялі ў ведамстве і вынікі летняй працы з навучэнцамі. У так званых вайскова-патрыятычных летніках за сезон пабывалі больш за 25 тысяч дзяцей. Навошта адукацыю ў нашай краіне ўсё больш схіляюць у сілавы бок, апавядзе Аліна Скрабунова. Міністэрства адукацыі аднавіла праграму факультатыву «Гатовы радзіме служыць» для 10-11 класаў. Раней у яго ўваходзілі толькі асновы вайсковай справы. Цяпер жа, між іншага, з'явіліся модулі «Будучы міліцыянт», «Будучы мытнік», «Будучы следчы». Якога міністэрства адукацыі у нас зараз няма. Гэта міністэрства ідэалагічнага выхавання. І гэта першая мэта, якую яны выкарыстоўваюць. У межах модулю «Будучы следчы» старшакласнікаў навучаць праводзіць допыт, вочную стаўку, агляд месца правапарушэння. Ввогуле, ўжо там пачынаецца блок профарыентацыі і можна сказаць, што гэта і нармальна. Але трэба заўсёды думаць пра тое, які сэнс укладаюць дарослыя, якія іх да гэтай
працы запрашаюць. І я думаю, што яны проста гатуюць сабе змену, таму што зараз ёсць недахоп працаўнікоў у гэтых сферах. Рыхтаваць будучых сілавікоў дзяржава не спынялася нават па-за школаю. Больш за 25 тысячаў дзяцей адпачылі на вакацыях у гэтак званых вайскова-патрыятычных летніках. Іх працу забяспечылі прадстаўнікі Міністэрства абароны, МУС, МНС, ДТСААФ і войска. Да таго ж прадстаўнікі ведамстваў адшукалі і спынілі працу 10 прыватных, як адзначана ў паведамленні Мінадукацыі, несанкцыянаваных дзіцячых летнікаў. Маўляў, яны мелі парушэнне адносна правілаў пражывання, харчавання і выхавання дзяцей. З кожным годам гэта працэдура ўзгаднення з усімі інстанцыямі санітарнымі, медычнымі, яна рабілася ўсё цяжэй і цяжэй. І гэта было амаль непад'ёмна для большасці арганізацыі. Імаверна, вядзецца пра адпачынкі на прыродзе, якія ладзяць бацькі, ініцыятывы і грамадскія арганізацыі. Дзяржава хоча кантраляваць умы дзяцей, фармаваць іх. А калі вось такія летнікі, што-нибудь некантраляваны, незразумела, з кім людзі едуць, то могуць вырасці не тыя грамадзяне, таму як бы вось гэта ўзмацнілася, я думаю. Ужо заўтра больш за 1 мільён школьнікаў атрымае чарговую порцыю ідэалогіі. Ува ўсіх школах пройдзе адзіны урок «Нам ёсць чым ганарыцца, нам ёсць што берагчы». Аліна Скрабунова, Белсат. Заўтра першы дзень восені. Са зменаю пары года пачне дзеяць і шэраг зменаў у жыцці беларусаў. Да прыкладу, восеньскі прызыў у войска прадугледжвае менш магчымасцяў для адтэрміноўкі. Курцам давядзецца заплаціць больш за цыгарэты адной з марак. Да пачатку навучальнага года ў шэрагу раёнаў краіны часова абмяжуюць продаж алкаголю. Пра іншыя змены Андрэй Сульжыц. Хто рамеснік, а хто дармаед, цяпер вызначае дзяржава. Савету міністраў даручылі да 1 верасня правесці пералік відаў рамеснай дзейнасці. Зацвердзіць такіх прадстаўнікоў могуць і мясцовыя ўлады. Адмысловыя камісіі ў выканкамах ужо працуюць. У нас, например, вот было за последнее время 75 заявлений. Из них мы признали мастерами, только ремесленниками, вернее, только 25 человек. Гэтак асобаў афіцыйна прызнаных рамеснікамі можа паменяць. Плануецца, што ў пералік увойдуць кавальская справа, мастацкая апрацоўка і роспіс вырабаў з дрэва, каменя, керамікі, выраб пражы, а таксама асобныя традыцыйныя нацыянальныя віды рамёстваў. Аднак ёсць агаворкі. Но если ты начнешь выставлять, например, с бело-красно-белыми полосками чего-то, то это как бы оно не было очень искусственно сделано. Это я просто предупреждаю сразу политические вещи, что можно, конечно, выпендриваться как угодно. Но есть штуки, которые запрещены, даже если ты очень талантливый. Тыя ж, хто не трапіць у новы пералік, будуць працаваць як самазанятыя грамадзяне і плаціць падатак 10% ад прыбытку. Рамеснікі ж аддаюць дзяржаве 6,5 рублёў за месяц. Не думай, что это ты, например, взял, не ведаю, кавалак аднаго, зляпіў з кавалкам другога і прадаў гэта ў 10 разоў даражэй. Хаця, насамрэч, это абсалютна неўдзячная, вельмі карпатлівая, доўгая праца. Ну і, напэўна, яны думаюць, што рамеснікі – это вельмі багатыя людзі, з якіх можна пажывіцца. Агулам на 2023 год у краіне былі зарэгістраваныя больш за 50 тысяч рамеснікаў. Першага дня восені на 3 рублі вырасце базавая стаўка. Яе памер складзе 253 беларускія рублі. Змена закране больш за 800 тысяч бюджэтнікаў. На падставе базавай стаўкі фармуецца заробак. Гэта значыць, што ён павялічыцца. Але разам з тым вырастуць штрафы, дзяржаўныя мыты, падаткі і зборы. З 1 верасня за кошт надбавак павысіцца заробак у шэрагу педагагічных работнікаў. Майстрам вытворчага навучання да заробку дададуць 15% ад акладу. Дадатак бацькам-выхавальнікам дзіцячага дому сямейнага тыпу і прыёмным бацькам складзе 25% ад акладу. Ва ўстановах адукацыі, якія самастойна арганізуюць харчаванне, да 50% ад акладу дададуць працаўнікам сталоўняў. З 16 верасня ускладніцца і падаражэе падарожжа з хатнім гадаванцам у краіны Аб'яднанай Еўропы. Цяпер, каб вывесці сабаку ці ката, спатрэбіцца тэст на шаленства ў акрэдытаваных еўразвязам лабараторыях. У Беларусі такіх установаў няма. Для тэставання давядзецца ехаць у Маскву. Андрэй Сульжыц, Белсат.
Пасля арышту ў Францыі стваральніка месенджера Telegram Паўла Дурава у Беларусі загаварылі пра патрэбу ўласных інтэрнэт-платформаў. Дэпутат Палаты прадстаўнікоў Олег Цылько прапанаваў распрацаваць айчынныя сацыяльныя сеткі кшталту Тэлеграму ды Інстаграму. Афіцыйнае ж рашэнне стварыць нацыянальны аналаг Ютубу ўжо ёсць. Руслан Ігнатович. 12 верасня ў Беларусі запусцяць айчынны аналаг відэахостынгу YouTube. Дамен праекту зарэгістравалі сёлета ў студзені. Называецца videobel.by. Ён належыць дзяржаўнай інфармацыйнай кампаніі «Белта». Это наша первая ОТТ-платформа, на которой будут размещаться программы и различные рубрики, и даже внеэфирные активности создателей видеоконтента. Если хотите, это такой достаточно слабый аналог, но это такой первый шаг к созданию белорусского YouTube. Паводле Владимира Пярцова, пайсці на такія крокі дзяржава пастанавіла ў звязку з праблемамі ў доступе да YouTube ды і іншых міжнародных платформаў. Хутчэй за ўсё, маючы на ўвазе блакаванне відэахостынгам каналаў расійскага тэлебачання і прапагандыстаў. Мы не можем предугадать, мы не можем знать, как будет эта ситуация развиваться далее, но мы знаем совершенно точно, что белорусский зритель хочет смотреть не только белорусский видео по запросу через персональный компьютер, через мобильный телефон, там, где ему удобно, в то время, когда ему это удобно делать. Аднак галоўная адметнасць YouTube – стварэнне відэакантэнту, які робяць і заліваюць у інтэрнэт яго карыстальнікі. Пакуль невядома, ці будзе даваць такую магчымасць айчынны videobel.by. Там яшчэ прысутнічаюць музыка, фільмы і гэтак далей, гэтак далей. Што з гэтага прапануецца беларускай аўдыторыі на відеобел? Там прапануецца глядзець тура, азаронка, там ці штосьці яшчэ. Ну, як это не глядзелі асабліва на Ютубе, так, напэўна, не будуць асабліва глядзець і ў відеобел. Таксама невядома, якія сродкі дзяржава вылучыла і працягне вылучаць на працу айчыннага відэахостынгу. Для разумення, паводле аналізу манетызацыі YouTube, капіталізацыя праекту на жнівень 2023 года ацанілі прыблізна на 160-200 мільярдаў долараў США. А тут няма грошаў. Яны не разумеюць, што людзям трэба не толькі прапаганда, але і цэлая экасістэма з рознага кшталту контентам. І пры гэтым амаль дакладна служба кантроля ці дзяржкантроль прыйдуць да іх, потым паглядзець, куды пашлі гэтыя грошы, і кагосьці трэба будзе пакараць. У гэтым кантэксце варта згадаць і яшчэ адну прапанову. Ужо дэпутата Палаты прадстаўнікоў Олега Цылька. Лукашэнкаўскі чыноўнік, спасылаючыся на затрыманне заснавальніка Тэлеграму Паўла Дурава ў Францыі, сцвярджае, што Беларусі трэба тэрмінова задумацца пра стварэнне сваіх сацыяльных сетак TGBY ды InstaBY. Аднак ва ўмовах, калі доступ да незалежных крыніцаў інфармацыі ўжо абмежаваны, стварэнне нацыянальных платформаў можа стацца чарговым крокам да татальнага кантролю за іх карыстальнікамі. Руслан Ігнатович, Белсат. У Таронта ў Канадзе пачынаецца 35-я сустрэча беларусаў Паўночнай Амерыкі. Гэта адна з самых вялікіх імпрэзаў такога кшталту ў жыцці дыяспары. Хто прыехаў, пра што будуць гаварыць і што будзе адбывацца, даведаемся ў майго калегі Сергея Пацасоннага, які працуе на месцы ў Таронта. Сергей, вітаю, і якія падрабязнасці з Канады? Вітаю нас, вітаю гаспадарства, адсюль з Таронта, з Канады, дзе літаральна ў гэтыя хвіліны пачынаецца 35-я сустрэча беларусаў Паўночнай Амерыкі. Гучаць гімны, гучаць павітальныя словы. 160 удзельнікаў амаль прыехала сюды, каб абмеркаваць беларускія справы. Трэба падкрэсліць, што тут не толькі прадстаўнікі дыяспары з Паўночнай Амерыкі, але таксама вельмі шмат удзельнікаў з Еўропы. Як, напрыклад, наш тэлеканал з'яўляецца галоўным інфармацыйным партнёрам гэтай падзеі. Таксама упершыню вялікае прадстаўніцтва Беларускай асацыяцыі
беларускага бізнесу Абба, якая таксама наведвае гэтую сустрэчу. Прыехаў з Еўропы і сузаставальнік фонду Байсол Андрей Стрыжак. Бачыў таксама і спадара Івуліна, вядомага блогера, які таксама будзе ўдзельнічаць у панелі. Варта падкрэсліць, што арганізатары, а гэта згуртаванне беларусаў Канады, таксама беларуска-амерыканскае задзіночанне, ну і прадстаўнікі мясцовых дыяспораў гавораць пра тое, што перадусім лічыцца паяднанне тых, хто шмат дзесяцігоддзяў робіць тут беларускую справу, і тых, хто прыехаў пасля 2020 года. Усе мы імкнемся да адной мэты, і менавіта гэтага павінны трымацца. Гэтыя 3 дні усе мерапрыемствы адбываюцца фактычна ў GVA Lighting. Гэта месца бізнесоўца Владзіміра Грыгорыка, вядомага чалавека на ўвесь свет, які робіць, напрыклад, асвятленне Луру ці моста праз Тэмзу ў Лондоне. І гэта ягонае прадпрыемства тут, і ён гаворыць пра тое, што бізнес павінен працаваць таксама для беларускай справы. Дыяспара, бізнес, медыі – гэта тыя тэмы, якія будуць абмяркоўвацца ўжо сёння. Заўтрашні другі дзень гэтага мерапрыемства адкрыецца набажэнствам у царкве святога Кірылы Тураўскага. Таксама адбудзецца выстава артэфактаў беларускай нацыянальнай справы. Выступяць вядомыя беларусы, якія прыехалі сюды. Ну а ў трэці дзень будзе менш фармальнае мерапрыемства, гэта выезд да беларускага крыжа, які знаходзіцца на возеры Гурон. Вось так выглядаюць падрабязнасці. Таксама дадам, што прыехала на мерапрыемства з Атавы спадарыня Іванка Сурвіла, старшыня Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. Што будзе адбывацца, будзем сачыць і паведамляць у нашых эфірах. Наста. Дякую, Сергей, за гэтыя падрабязнасці. Сергей Падсасонны з Торонто з намі на сувязі. І мы застаемся ў замежжы. Ерэван замарозіў удзел у АДКБ на ўсіх узроўнях і на гэтым этапе лічыць рашэнне дастатковым. Пра гэта заявіў прэм'ер-міністр Арменіі Нікол Пашыньян. Гэтак юрыдычнага выхаду краіны з арганізацыі пакуль не адбудзецца. Замарожванне сяброўства Арменіі звязанае з тым, што летась падчас гэтак званай антытэрарыстычнай аперацыі Азербайджану ў Карабаху расійскія міратворцы ад АДКБ ніяк не адрэагавалі на абстрэлы і вымушаную эвакуацыю з тэрыторыі этнічных армянаў. Армянскае кіраўніцтва раскрытыкавала эфектыўнасць АДКБ. Сёлета Арменія спыніла фінансаванне дзейнасці арганізацыі, адмовілася ад удзелу ў саміце ў Менску ды іншых захадах па лініі АДКБ. Дзясяткі роляў на сцэне Купалаўскага і праца ў кіно. Выдатны актор Георгій Маляўскі памёр на 78 годзе жыцця. Спачуванне родным і вечная памяць выбітнаму творцу. Аб'ектыўна гэтым завяршаем. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Заставайцеся з Белсатам.